Мы прыехалі ў кабацкі лес і ўпершыню пайшлі не па звычайнай сцежцы па лесу, а зайшлі да канца сцежкі, якая ідзе ў Урсынаў. І вырашылі паглядзець, што тут ёсць. А тут такая мілая, як вёсачка, але ў горадзе каля метро. Вот, вельмі цікава. А я ўжо ўсё у снегу. Сейчас сыграем. Так, я вырашыла, што я не магу болей чакаць, не магу чакаць дня, каб зрабіць гэта ўсё ў дзённым свеце. І я нарэшце змяняю свае лампы. Ну, как змяняю, я просто здымаю паперку і апранаю лампы ў такія прыгожыя кітайскія абажуры. Паглядзім, што гэта будзе. Я думаю, што будзе супер. Прывітанне. Вырашыла выйсці ў абед, нягледзячы на гэтае цудоўнае шэрае неба, на вельмі важную місію — падрыхтоўку да новага года. Ну што, я супер задаволена, таму што 2 гады назад я таксама пакупала такі букетик і было увогуле супер, таму што ў гэтым годзе не ведаю, чы можна будзе паставіць сапраўдную ялінку ў дому, таму пачынаем з такога. Итак, я прынесла дадому мае кветачкі. Зараз спрабуем зрабіць букет. Я ўжо некалі рабіла такое, але ёлкі было значна больш, і ён быў такі пушысты, амаль як ялінка, але ў вазоне. Глядзіце, якая вялізная ветка. Вельмі прыгожая, яна каштавала 30 злотых. Напэўна, так. Добра, што з Мінска я прывезла свой секатор. Якраз на такія выпадкі. Ну, прыгожасць. У апошні раз я пакупала гэтыя галінкі значна пазней. І, мабыць, таму яны былі значна таньшыя. Яны каштавалі за вялізную такую ахапку таксама, мабыць, 40 злотых.
Выглядае неяк хаатычна, але мне здаецца, гэта дадае трошкі свята ў дом, таму я задаволена. Едем аддаваць у студыю прыгажуну. Я не веру, што гэта. Гэта Сонейка. О, такая шчаслівая. Адразу столькі сіл, такі добры настрой. Просто ў момант. Неверагодна. Итак, мы приехали на польское Комо. Итак, мы на возере Ражновском. Тут такі сумеркі вайб. Мне гэта вельмі падабаецца. І я тут была летом, і тут зусім другі настрой. Тут вельмі зуцішна, спакойна, павольна. І тут хочацца назіраць за тым, як прырода спіць. Ну что, новый день, и мы проехали у замок у Нядзіцах. Ой, дорога была просто кошмарная, все было в тумане, и я нават 5 разоў думала павярнуць назад дадому і ляжаць папросту ў гатэлю, але мы насамрэч тут, і я вельмі задаволена, таму што тут так містычна і прыгожа. Люблю такое.
У гэты час года замак зачынены, але мы прабраліся. Там ёсць такі сакрэтны вход. Ты ідзеш не ў галоўную браму, а трошкі збоку і можаш прайсці. Тут усё роўна можна пагуляць па тэрыторыі, зайсці ўнутр нельга, але я так разумею, што гэта ўсё выглядае як усе класычныя замкі, і толькі калі вы вельмі любіце такі вайб, можна схадзіць, але пагуляць на тэрыторыі, я думаю, што тут дастаткова. Ну што, падарожжа ў замак было не вельмі доўгае, таму што я замёрзла проста да смерці за паўгадзіны, якія мы там былі. Вот, таму мы прыехалі ў гарадочак побач кушаць.